Падгон сабаленцы ад Роналда. Ці варта чакаць Лапавухова ў топ-лізе Еўропы? І вось гэты цырк на лёдзе тож абмяркуем. Гэта YouTube канал Часнок, мяне звуць Ярослав Пісаренко, вітанкі ўсім. І сёння зноў разбіраем навіны спорта разам з Геннадзем Туміловічам. Я наганяе па Тель-Авіву, вырашае свае пытанні, а паралельна выдае контент пра беларускі спорт. Як заўсёды, вельмі каларытна. Ну чё, под сирены мы уже давали интервью, да? Ну што, рушым наперад. Давайте пачнем са светскай хронікі. Уладальніца Sunshine Double, першая ракетка свету Арына Сабаленко зноў уразіла ўсіх, а дакладна Роналда. Прычым не крыша, а таго самага зубасціка. Двойчы лепшы гулец свету прэзентаваў Сабаленцы і яе жаніху свае кашулі зборнай Бразіліі з аўтографамі. Салідна? Думаю, да. Толькі не кажыце, што ў гэтым моманце не хацелі папынуцца на месца Сабаленкі. Я вельмі часта задаю пытанні вам, як вы ставіцеся да гэтай спартсменкі. І я думаю, што проста існуе два лагеры. Адзін гатовы насіць яе на руках, і другі, каму яна проста не падабаецца. З-за падтрымкі Лукашэнкі, з-за сваіх паводзінаў, яшчэ чамусьці. І ведаеце, сёння я не буду задаваць вам пытанні, як вы ставіцеся да Сабаленкі. Бо я ўжо задаў гэтае пытанне Геннадзю Туміловічу. І калі шчыра, адказ мяне уразіў. Честно, я даже комментарии редко пишу, но под каким-то ее интервью или постом просто написал: блять, какая же ты охуенная. Просто сумасшедшая спортсменка, красавица, умница. Ее интервью, ее поведение, ее улыбка, блять, просто я рассудок теряю, когда ее вижу. Можно так сказать, обожаю ее просто. Позиция в 2020 году. Слушай, она уехала от всего этого блядства, играет, кайфует, получает удовольствие, и она так далеко от всего этого. Посмотри мир, окружение, где она общается. 100 поцелуйчиков, сердечек, и она просто... Такое вось прызнанне, як вам? Я вось усё думаў, як я стаўлюся да Сабаленкі, я не яе фанат, я ввогуле невялікі аматар тэніса, калі шчыра, але пры гэтым мяне ўражвае сама гісторыя. Пагадзіцеся, не часта спартсменка з беларускім пашпартам становіцца лепшай у свеце. Таму Сабаленка для мяне ў пэўным сэнсе як Макс Корж. Не магу сказаць, што адчуваю сябе аматарам, але захапляюся самім феноменам чалавека. Ну вось так, рушым далей. А далей у нас Фёдор Лапавухаў. У мінулым выпуску я расказваў пра зацікаўленасць да брамніка шэрагу клубаў. Сярод іх былі каманды з Расіі, гэта Спартак і Зеніт, а таксама Айнтрахт з Бундеслігі. Так вось, зараз колькасць клубаў, якія жадаюць падпісаць Лапавухава, істотна павялічылася. Тут і каманды з серыі А, і з Португаліі, лідары чэмпіяната Грэцыі, карацей, каго тут толькі няма. Что-то пошла как прям движуха. Один клуб, второй, третий, пятый, 10. Тут можно еще набрасывать сейчас еще все чемпионаты, топ-клубы. Я думаю, прокатит, ценник увеличится. Ну, конечно, можа гэта і нейкія агенцкія штукі, але канстатуем, што зацікаўленасць да брамніка дакладна ёсць, бо нават чуткі на пустым месцы не з'яўляецца. Пытанне толькі, які шлях абярэ Лапавухаў. Вось гэтыя моманты мне было вельмі цікава якраз абмеркаваць з Туміловічам. І што будзе, калі Лапавухаў вырашыць звярнуць са шляху ў еўрапейскія чэмпіянаты і апынецца ў Расіі? Два варианта, грубо берем: Зенит, Спартак. И там он железно станет сразу первым номером. Но Еврокубки забыть. Плюс надо учитывать тот момент. После десятки зарплаты в Болгарии, ну, грубо говоря, десятки, ну пусть даже это будет пятнашка, то Зенит, Спартак — это уже миллионы. И в 20 с лишним лет, поверь ты мне, примеров достаточно, которые люди просто ломались. Когда на тебя столько насыпалось, и ты сидишь и думаешь: да ёпта. Ну, опять же, восприятие у всех разное, не знаю. Анализируя рост вратарей, как они играют, как прогрессируют и в «Зените», и в «Спартаке» за последние годы, я не вижу там прогресса ни у одного из них. Россию однозначно не советую. «Зенит» и «Спартак» однозначно нет. Я, конечно, сапраўды спадзяюся, што Фёдор скарыстаецца магчымасцю апынуцца ў топ-5 чэмпіянатах Еўропы, бо даўно там беларусаў не было. Але пасля таго, як Алексей Шпілеўскі трапіў у ПРНН, ужо не здзіўлюся ніякаму выніку. Вялікія грошы — гэта вялікі інструмент. Далей, за кошт чаго малады брамнік зборнай Беларусі ўвогуле можа апынуцца ў топ-чэмпіянаце? Тут таксама цікава меркаванне Туміловіча як былога брамніка, і таксама брамніка, які ў свой час станавіўся лепшым гульцом краіны. Самое главное, я вижу в нем то, что он сам может
может вести игру, как того требует ситуация. Вот это качество у него главное. Сумасшедшее левое, идеальный ввод и руками, и ногами, плюс по темпу чувствует ситуацию, когда придержать, когда ввести. Ну а на линии это вообще идеальная, сумасшедшая реакция, выбор позиции, все, у пацана есть все для того, чтобы стать в мире, блядь, ну давай, ладно, уже топ. Короче, лучшим, одним из лучших в мире вратарем. У мінулым годзе Лапавухаў пераехаў у ЦСКА за 650 тысяч евро. Гэта дадзеныя трансфермаркета. І вось вам рытарычнае пытанне. А сколько получили детские тренеры, первый тренер его? Сколько получил Андрей Дрозд? Бонусы министр выписал, нет? Есть еще тренеры, которые подготовили, растили, блядь, душу вкладывали. Но интересно, кто в курсе, получили ли после первого перехода его даже незначительная там сумма небольшая, но все равно раздербанили где? Там наверху или все-таки до детских тренеров дошло? Буду рад, если кто-то ответит на этот вопрос. Ну цікава, ці можа сапраўды выпісалі трэнерам Лапавухава якія прэмкі. І давайте яшчэ адзін момант. Лапавухавым цікавіліся расійскай каманды яшчэ да яго пераезда ў Балгарыю. Відавочна, што там, то бок у Расіі каманды маюць велізарны фінансавы ресурс. Таму ў тэорыі маглі б лёгка перабіць кошты, якія прапаноўвалі брамніку ў Балгарыі. З гэтай нагоды лавіце гісторыю Туміловіча. Як ён у бытнасць спартовым дырэктарам Дынамо упрасіў Чижа, каб Антона Пуцілу прадавалі не ў Расію, а ў Германію. История одна вспомнилась с Антоном Путилой, когда перед отъездом в Гамбург. Тогда я уже стал спортивным директором, и его, так же как и Ковеля и Юрченко, забирал Сатурн. И сумма где-то, ну, в пределах 3 миллионов варьировалась. Гамбург же брал в аренду, и там первый год 250 тысяч, и, ну, естественно, выходили где-то на эту же сумму, но на протяжении 3-5 лет, по-моему, контракт, я этот помню. Антон Путила и Коля Шпилевский очень меня просили убедить Чижа, чтобы все-таки Чиж принял решение отправить его в Гамбург. Ну, и вот теперь представьте ситуацию. Юрий Саныч у нас же бизнесмен, считает хорошо. А тут захожу я к нему и говорю: Юрий Саныч, такая ситуация, надо Путилу в Гамбург отправить. Он такой: ты, блядь, спортивный директор, вообще пизданулся. Какой вот Сатурн, вот 3 миллиона. Тогда позиция Антона была категорически против России. Только Германия. Все-таки я талантливый был и в той должности. Так что я убедил Чижа, и Антоха уехал в Гамбург. Но то, что у него там не срослось, винить он должен только себя. Потом возвращение, и уже трансферы не те, команды не те. И 3 миллионов Санычу больше уже никто не предлагал. Прикольно было. Ну я, сука, убедил же. Таму пішыце вашыя варыянты, дзе б вы хацелі пабачыць беларускага брамніка ў новым сезоне. Так, ну і Дынамо Мінск хакейная на хвалі свайго поспеха прывабіла, сам ведаеце каго. Увесь трэц, інстаграм, ды ўвогуле шматлікія рэсурсы гудуць ад поспехаў каманды. Лукашенко выходзіць на лёд і ідзе да хоккеистов. Ну я застал один его приезд в 2000 году. Ничего кроме смеха до и после, блядь, в команде не было, поверьте мне. Вот это вот чаго хлопцы, треба выиграть, блядь. Да ну цирк нахуй, ну бля, просто цирк. Але цікава, што і ў мінулы раз Лукашенко ўжо прыязджаў да Дынама, калі тое прайшло першае кола Кубка Гагарына. Было шмат размоў, шмат парад і шмат планаў. Былі нават хлеб, сала і мёд, калі памятаеце. Я вось памятаю, навошта. Але ў наступным коле Дынама турнір пакінула. Карацей, у пэўным сэнсе Лукашенко паводзіць сябе як блогер. Дзе хайп, ну толькі пазітыўны хайп, там и он. Где-то маленький успех в какой-то области, блядь, сразу появляется там, блядь. Понятно, что Минская Динамо — это не его проект, а созданный проект для него. Понимаешь, это не его приезд там поддержать ребят, подбодрить. Это просто, блядь, на волне успеха, блядь, выебнуться, себя показать.
Тут нету никого, понимаешь, и ничего, никакого события нету, блядь. Есть один и одно событие. Это вот я, блядь, везде. Это я создал, я сделал. Вызовы в его команду хоккеистов сборной моего поколения. Ну, понятно, что не стебутся над ним, просто и ржут, блядь. Ничего, кроме смеха. Можа гэтыя хакеісты і ржуць за спіной, можа у іх нават выбара няма, нават дакладна у іх няма выбара. Прыязджае, усе пастроіліся і сустракаем. Але блін, калі я чытаю каментары гэтых хакеістаў пасля візіта, ну гэта ж просто караул. Раз за нас хвалюецца Лукашенко, то і ўся краіна нас падтрымлівае. Ці вось, Андрэй Стась. Калі Лукашенко прыйшоў на матч для хлопцаў, асабліва замежнікаў, гэта стала вялікай падзеяй. Ну але гэта яшчэ такое, больш за ўсё ідыёцкімі выглядаюць такія каментары. Сэм Анас. Лукашенко параіў засяродзіцца на закідванні галоў. Было прыемна пачуць гэта ад яго. Забівай галы, Анас, так і пераможам. Слушай, они поймали сладкую команду, блядь, страну, особенно иностранцев, которая им платит бабки, блядь, которая им не будет платить нигде больше, блядь. Хоть он там, блядь, какой цирк, хоть какой он стендап устроит, они будут хлопать, блядь, клюшками бить об лед, кричать «Браво!», блядь. Они получают деньги, им насрать, что и как, блядь. Понятно, что вот, после этого там кто, поверь ты мне, блядь, что наши, что иностранцы, для прессы, да, о, приезд, блядь, первого лица. А на самом деле, блядь, просто смех сквозь слезы. Клёва ўсё ж таки быць хакеістамі ў Беларусі, не? Рыцари, турниры, фейерверк и танцы. Шут наденет красочный наряд. Такі вось атрымаўся відосік. Дзякую вялікі за прагляд. Пішыце каментары, ставце лайки і падпісвайцеся на канал. І разам будзем чакаць добрых навін. Пакуль.